У юбілейны год, калі адзначаецца 500-я гадавіна беларускага кнігадрукарства, выканана амбіцыйная справа. Па ініцыятыве нацыянальнай бібліятэкі адбылося першае поўнае факсімільнае ўзнаўленне кніжнай спадчыны ўсходнеславянскага першадрукара Францішка Скарыны. Збор твораў выдадзены пры падтрымцы беларускага знешэканамічнага банка і зараз прысутнічае ў фондах сусветных і рэспубліканскіх навучальных устаноў. Таксама наша міждыяцэзіяльная духоўная семінарыя атрымала такі падарунак ад нацыянальнай бібліятэкі. Цырымонія ўручэння адбылася ў сценах абласной бібліятэкі у нас у абласным цэнтры ў горадзе Брэсце. І асабіста з рук самога дырэктара, спадара Матульскага, я меў такі гонар атрымаць таксама збор твораў, дакладней друкаваных кніг Францішка Скарыны. У змесце ілюстрацыі старонак арыгіналаў, прадмовы ад самаго Скарыны, а таксама дапаўненні і тлумачэнні ад аўтараў праекту. Тэксты кніг складзены на трох мовах – беларускай, англійскай і рускай. У збор уваходзіць 20 тамоў. Гэта кнігі, надрукаваныя Францішкам Скарыным, пачынаючы з 1517 года. Тут і ягоны знакаміты псалтыр, і апостол, і малая падарожная кніга ў двух частках. А таксама асобнік вяртання. Гэта кніга, прысвечаная самому праекту ўзнаўлення кніжнай спадчыны. Крапатлівая праца доўжылася на працягу некалькі гадоў навукоўцамі Беларусі, а таксама супрацоўнікамі замежных музеяў, архіваў і бібліятэк. Часам бывала так, што зусім выпадкова нейкае выданне Скарыны, якое дагэтуль лічылася страчаным, знаходзілася ў бібліятэцы, напрыклад, часткова было знойдзена ў брытанскім нацыянальным музеі, дзе было проста падпісана, што гэта нейкая руская кніга, і ніхто нават дакладна не ведаў, што менавіта гэта фрагмент выдання Францішка Скарыны. Для пінскай міждыяцэзіяльнай духоўнай семінарыі атрымаць такі падарунак – вялікі гонар, а тым больш, што надрукаваныя Скарынам кнігі біблейскага зместу – гэта і каштоўная магчымасць бліжэй пазнаёміцца са значнай культурнай, навуковай і духоўнай спадчынай Беларусі.